Вось, дарагія сябры і сяброўкі, я працягваю свой шлях дамоў. Я ўжо прайшоў 10/3 гэтага шляху. І вось сяджу і здымаю для вас відэа з каньёну Ласіная сцежка. Калі ўжо казаць так больш-менш дакладна, гэта такая, можа быць, расшчэліна глыбінёю метраў 10 ці 12, такая даволі глыбокая, і з двума крутымі схіламі. Такі крутыя, што я нават па іх і не хадзіў, і нават вам таксама не раю гэтага рабіць. Бо схілы даволі высокія, крутыя, тут можна з лёгкасцю зваліцца. Вось, а між гэтымі схіламі ўжо праходзіць такая вузенькая сцежка. І яна даўжынёю 150 ці 200 метраў, таму гэтае месца і называецца Ласіная сцежка. Вось. Ну, а на гэтых схілах, крутых і высокіх, растуць дрэвы. Ёсць сухія дрэвы, ёсць жывыя. Там далей нейкае яшчэ паваленае, упалае старое дрэва ляжыць. Вось такая тут прыгажосць.